Координацыйная рада – гэта калектыўны прадстаўнічы орган дэмакратычнай часткі беларускага грамадства, створаны ў адказ на палітычны крызіс 2020 года. Рада паўстала 14 жніўня праз 5 дзён пасля прэзідэнцкіх выбараў з мэтаю мірнага трансферу ўлады і аднаўлення законнасці. У першым статуце з'явіліся і іншыя мэты – пераадоленне палітычнага крызісу, дасягнення згоды ў грамадстве і ўстанаўлення дэмакратыі. Сябры прэзідыуму першага складу координацыйнай рады былі затрыманыя або праз пагрозу затрымання былі вымушаныя з'ехаць за мяжу. У 2022 годзе КР перазапусцілі ў эміграцыі. Орган сфармавалі з прадстаўнікоў грамадскіх арганізацыяў, самавылучэнцаў і часткі ранейшых сяброў. Трэцяе склікання ўжо абралі праз электроннае галасаванне, удзел у якім узялі 6723 грамадзяніны Беларусі. Спікеркай координацыйнай рады стала Анжеліка Мельнікова, якая знікла ў сакавіку 2025-го. Разам з ёй зніклі і 150 тысяч долараў з рахунку фонду «Беларусь Ліберці». Сродкі, сярод іншага, мелі пайсці на дзейнасць кіберпартызанаў. Галоўным дасягненнем координацыйнай рады на гэты час спікер трэцяга склікання Артём Брухан лічыць юрыдычную фіксацыю адказнасці рэжыму Лукашэнкі за акт агрэсіі супраць Украіны. Адпаведную праўку ўнеслі ў рэзалюцыю парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Іншае дасягненне рады паводле Брухана таксама засяроджанае на міжнароднай працы. Гэта і сёлетні ўдзел у парламенцкай асамблеі АБСЕ і люксембургскія рашэнні 2024 года, якія паспрыялі легалізацыі беларусаў у розных краінах і выдача больш як 100 гуманітарных візаў ды іншае. Пры гэтым радзе так і не ўдалося дасягнуць сваіх першасных мэтаў – пераадолець палітычны крызіс у Беларусі, аднавіць законнасць і забяспечыць мірны трансфер улады. Координацыйная рада працягвае дзейнасць у выгнанні. Артём Брухан нагадвае, што Сенат Польшчы прызнаў КР беларускім парламентам на эміграцыі, а Еўрапарламент прызнаў раду часовым прадстаўніком грамадства, якое патрабуе пераменаў у Беларусі. Ужо 11-17 траўня маюць адбыцца выбары 4-го складу беларускага протапарламенту ў выгнанні. На 80 мандатаў прэтэндуюць 174 асобы з 9 спісаў. З іхнымі праграмамі можна азнаёміцца на сайце trislany.com, а таксама на сайце координацыйнай рады. Галасаванне пройдзе ў онлайн-фармаце. Узяць удзел здолеюць усе паўнагадовыя грамадзяне Беларусі, незалежна ад месца перабывання. Сённяшнія мае госці – спадар Андрэй Колас, спіс нумар 1, ваш голас, вітаю. На відэасувязі Юрай Зянковіч, спіс нумар 8, блок беларускіх палітычных зняволеных Беларусі дзеяння, вітаю. Добрый вечер, сябры. І Артём Брухан, спіс нумар 9, кааліцыя Латушкі і Руху за свабоду. Добрый вечер. Пераходзім да першай часткі нашага сённяшняга спаткання. Адзначу, што мае пытанні і адказы ідуць у парадку нумароў выбарчых спісаў, якія былі атрыманыя падчас лёсавання 1, 8 і 9. Прашу прытрымлівацца гэтага парадку, а таксама адведзенага часу для адказаў. І пачынаем з самапрэзентацыі выбарчых спісаў. Я думаю, што гледачам важна зразумець, чаму ўвогуле вы ідзяце на гэтыя выбары ў координацыйную раду, якія ставіце перад сабою задачы. І цяпер кожны прадстаўнік мае 2 хвіліны, каб сфармуляваць сваю пазіцыю. Апошнія секунды адведзенага часу будуць адзначаныя гукавым сігналам. І так, зварот да выбарнікаў, і першы мае слова Андрэй Колас, спіс нумар 1, ваш голас. Калі ласка, вашыя 2 хвіліны. Дякую. Добрый день. Меня зовут Андрей Колас, и я лидер спису «Ваш голос». Мой спіс под номером 1. Але ж я хочу сегодня с вами поговорить про то, что было сделано за 5 годов. 5 годов. 5 годов, и мы тут. Ці стало легче атрымаць визу, ВНЖ, открыть банковские рахунки, альбо змагацца з мясцовай бюрократией? Не стало. И при этом наши лидеры, яны все змагаюцца. Змагаюцца без выходных. Яны ездят на международные семинары, проследуюць Лукашенку и проводят семинары по гендерной политике. Як гэта звязана з моим жыццём, я не ведаю. Я не разумею. Может, з вашим неяк звязана, з моим ніяк. Я чакаю ВНЖ у Польши уже 1,5 года. И не могу дочакаться. Я думаю, что таких людей десятки тысяч. Як вырашаюць гэтыя праблемы наши лидеры, я не ведаю. Я иду в КС, каб повернуть КС тваром до простых, реальных проблем живых людей.
да праблем тых, хто будзе галасаваць з 11 па 17 мая. Моя праграма вельмі простая. Яна не пра тое, як мы будзем змагацца за Беларусь, яна пра тое, як мы будзем вырашаць нашыя праблемы. Праблемы з візамі, праблемы з ВНЖ, праблемы з банкаўскімі рахункамі і ўвогуле з легалізацыяй. Праблемы з тым, дзе вучацца нашы дзеці. Праблемы з тым, са стварэннем інтэграцыйных класаў, каб нашыя беларусы, каб нашыя дзеткі маглі вывучаць афіцыйна мову ў тых краінах, у якіх яны пражываюць за межамі. Я в сваёй праграме хочу падкрэсліць тое, што я і мой спіс, моя фракцыя будуць займацца праблемамі звычайных беларусаў. Спадар Андрэй, дзякуй вялікі. І цяпер час для Юрася Зянковіча, прадстаўніка спісу нумар 8, блок беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння. Калі ласка. Добрый вечар, шановныя сябры. Мы сёння уже пачулі, думаю, яшчэ пачуем шмат вельмі правільных словаў, якія гавораць людзі, заангажаваныя ў палітыку. Пра дэмакратыю, пра салідарнасць, пра палітвязняў, пра вынікі працы. Але праблема ў тым, што гэта правільныя словы, якія не даюць выніку. І гэта бачна нават на такой простай рэчы, як мінулыя зборы грошаў. Людзі гатовыя падтрымліваць палітыку, гатовыя падтрымліваць грамадскую дзейнасць, але толькі тады, калі бачаць сэнс і бачаць вынік. Напрыклад, калі гаворка ідзе пра канкрэтную дапамогу палітвязням. На маю думку, мы неправільна называем саму праблему. То есть, калі мы змагаемся з сімптомамі, з візамі, банкаўскімі аперацыямі і гэтак далей, мы не вырашаем галоўную праблему вяртання нас усіх у Беларусі. А в Беларусі нам всім замінае вярнуцца сістэма закладніцтва, якая створаная рэжымам Лукашэнкі, дзе людзей, сем'і і бізнес выкарыстоўваць як інструмент утрымання ўлады. І пакуль мы не б'ем па гэтым механізме, нічога прынцыпова змяніць немагчыма. Мы будзем зноў змагацца за класы, будзем зноў змагацца за візы і гэтак далей. Таму пытанне не ў тым, каб сказаць яшчэ адну правільную рэч, пытанне ў тым, каб змяніць сам механізм, каб змяніць саму стратэгію таго, што адбываецца ў Беларусі. Наша задача не проста гаварыць, а разумець, як гэтая сістэма працуе і як яе знішчыць. Менавіта таму мы, палітвязні, параіліся паміж сабой і вырашылі прымаць удзел у гэтых выбарах і ісці ў каардынацыйную раду дзеля таго, каб гаварыць вельмі канкрэтныя рэчы пра тое, што сістэма закладніцтва ў Беларусі мусіць быць знішчанай. Дзякуй вялікі, спадар Юрась. Цяпер свае 2 хвіліны на прэзентацыю мае спадар Артём Брухан, прадстаўнік спісу нумар 9, кааліцыя Латушкі і руху за свабоду. Калі ласка. Наш спіс кааліцыя Латушка і рух за свабоду гэта адказная і палітычная сіла, якая мае досвед працы ў каардынацыйнай радзе мінулага склікання. Гэта не проста сіла, якая займаецца спробамі стварыць скандалы, дыскусіі, нейкія прыцягнуць да сябе ўвагу, а гэта тая палітычная сіла, той спіс, які абяцае і робіць. Наша праграма мінулая выканана амаль на 80-85%. Мы дапамагалі беларусам у атрыманні візаў, мы дапамагалі беларусам у юрыдычных кансультацыях у пытаннях легалізацыі. Мы дапамагалі беларусам займацца культурнай працай, арганізоўваць розныя культурныя мерапрыемствы, ну і, канешне же, разаймаліся пытаннямі, звязанымі з дапамогай тым людзям, якія аказаліся ў складанай сітуацыі, палітвязням, былым добраахвотнікам і пенсіянерам. І мы працягнем рабіць гэтую працу. Але ў адрозненні ад маіх апанентаў сёння мы не толькі гаворым, мы яшчэ і робім. І вы гэтыя вынікі можаце пабачыць. А таксама, акрамя таго, што мы дапамагаем беларусам, мы ведаем, што рабіць, каб выйти з палітычнага крызісу ў Беларусі. У нас ёсць зразумелая стратэгія, якой мы прытрымліваемся. Гэта міжнародны ціск, прыцягненне да адказнасці рэжыму Лукашэнкі, стварэнне умоваў для таго, каб рэжым Лукашэнкі быў вымушаны пайсці на дыялог з беларускім грамадствам, і выхад з палітычнага крызіса мы бачым менавіта так. Мы не толькі спрабуем рабіць, каб людзям здесь у міграцыі было прасцей, але мы бачым канкрэтныя і крокі, і стратэгію, і мэты, каб
каб зрабіць так, каб Беларусь была вольнай, незалежнай і дэмакратычнай краінай. Не толькі гаворым, але робім. Не толькі абяцаем, а штодня робім тую складаную працу для кожнага беларуса, якія знаходзяцца і ў эміграцыі, і якія знаходзяцца ў Беларусі, бо наша галоўная мэта – гэта захаванне незалежнасці Беларусі і каб Беларусь была дэмакратычнай краінай для беларусаў. Дзякуй вялікі, спадар Артём. Гэта быў этап самапрэзентацыі ў прадстаўнікоў выбарчых спісаў. А цяпер мы пяройдзем да наступнага пытання, якое буду задаваць я. Гэта будзе адно практычнае пытанне кожнаму прадстаўніку, якое будзе тычыцца аднаго з пунктаў праграмы спісу. І на адказ у кожнага прадстаўніка зноў будзе 2 хвіліны. Першае пытанне я кірую да спадара Андрэя Коласа. Цытаты з праграмы спісу нумар 1. Ваш голас: «Мы будавалі дэмакратыю, атрымалася грантакратыя. Калі ты хочаш прадстаўляць беларусаў, абапірайся на іх фінансавую падтрымку і справаздачся перад імі, а не перад замежнымі фондамі». Пытанне: як вы збіраецеся браць грошы з беларусаў, калі зацікаўленасць палітыкай і палітычнай актыўнасцяй цяпер ацэньваецца як нізкая? Я збіраюся паказаць беларусам прыклад. Я пакажу гэты прыклад, і калі я буду абраны ў каардынацыйную раду, я буду ініцыяваць законапраект аб самафінансаванні, каб усе дэпутаты каардынацыйнай рады мінімальна, хаця бы па 10 евро, але скідваліся на сваё існаванне. Вось гэты прыклад я буду паказваць беларусам. Я лічу, што грантакратыя – гэта кепска. Не трэба браць гранты, бо калі мы берем гранты, мы губляем суб'ектнасць сваю. А гэта вельмі істотна, асабліва для палітычных структур. Добра, калі гранты могуць там быць на культуру альбо на адукацыю, можна яшчэ пагадзіцца. Але калі на працу нашых палітычных структур, я лічу, што гэта непрымальна. Тым больш мы ведаем кейс Мельнікавай, якая была прызначана кааліцыяй Паўла Латушкі, і якая зараз з гэтымі грантамі ўехала на Беларусь, на жаль. У вас засталося яшчэ 40 секунд. За 40 секунд я бы хацеў бы яшчэ дадаць, што гранты, яны не так эфектыўна выкарыстоўваюцца нашими структурами. Вы ведаеце пра мільёны, якія выдаткоўваюцца еўрапейскім звязам і ЗША, і я думаю, што кожны беларус бачыць, як гэтыя мільёны даходзяць да яго. У нас асноўнае вырашэнне праблем, напрыклад, беларусаў у Варшаве, гэта што? Гэта зварот да суполкі ў Фейсбуку, а не да нашых структур. Нема сувязі паміж нашымі палітычнымі структурамі і народам. Дзякую за гэты адказ. І наступнае пытанне я кірую да спадара Юрася Зянковіча. І тут зноў працытую праграму. Гэтым разам спісу нумар 8 блоку беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння. Унутры краіны сотні тысячаў людзей жывуць пад пастаянным ціскам праз турмы, шантаж, эканамічныя пагрозы і страх за сваіх блізкіх. Наша палітычная мэта – разбурыць механізм закладніцтва і вярнуць Беларусі суб'ектнасць у міжнароднай палітыцы. Пытанне: якім чынам вы практычна збіраецеся разбурыць гэты механізм закладніцтва і вярнуць суб'ектнасць Беларусі? Дзякуй вялікі за пытанне, спадар Вітаўт. Яно фактычна складаецца з двух частак. Праблема палітвязняў, закладніцтва і суб'ектнасць Беларусі. Што датычыць сістэмы закладніцтва, то яе разбурыць можна тады і толькі тады, калі яе зрабіць эканамічна неэфектоўнай. Калі кожны орган, кожны афіцэр спецслужбаў будзе ведаць, што ён можа несці сваю асабістую адказнасць, в тым ліку матэрыяльную, і не калі-небудзь, а ўжо сёння, за свае ўчынкі. І дзеля гэтага я асабіста ініцыюю, працую далей над гэтым іскам. Іск супраць больш як 50 чалавек, якія спрычыніліся канкрэтна да маёй крымінальнай справы ў судах Злучаных Штатаў. Калі мне ўдасца прайсці гэты шлях будзе адкрыты таксама для іншых пацярпелых. Цяпер пра суб'ектнасць. Тут вельмі шмат гаварылі пра гранты. Праблема не ў тым, што самі гранты. Праблема ў тым, што мы прыходзім фактычна да грантадаўцаў з працягнутай рукой. Дапамажыце бедным беларусам.
Мы мусім памяняць гэту рамку. Мы мусім гаварыць пра тое, што Беларусь гэта абавязковы элемент бяспекі цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Так званы беларускі балкон стварае стратэгічную пагрозу як балтыйскім краінам, так Польшчы, Украіне і нават Нямецчыне і Чэхіі. І калі мы не зламаем гэту сістэму, калі мы не прывядзем Беларусь да дэмакратыі у лона заходняй цывілізацыі, еўраатлантычнай цывілізацыі, гэта будзе вечная пагроза для ўсіх суседзяў. Таму мы, беларусы, беларуская дэмакратыя, мы не з працягнутай рукой ідзем. Мы рэальныя партнёры, і мы мусім пра гэта гаварыць з нашым міжнародным партнёрам, што калі вы вкладаецеся ў беларускую дэмакратыю, вы фактычна вкладаецеся ў бяспеку сваіх краінаў і ў бяспеку ўсяго кантынента. Дзякуй вялікі. Дзякую, спадар Юраш. І наступнае пытанне я кірую да спадара Арцёма Брухана. Тут зноў зацытую праграму выбарчага спісу нумар 9 «Кааліцыя Латушкі і Руху за свабоду». Прыватны сектар – аснова суверэнітэту краіны і дэмакратычнага грамадства. Падтрымка беларускага бізнесу ў выгнанні як асновы будучай эканомікі дэмакратычнай Беларусі. Якія практычныя крокі вы збіраецеся зрабіць, каб дапамагчы беларускаму бізнесу ў эміграцыі? З улікам таго, што Каардынацыйная рада з'яўляецца органам парламенцкага тыпу, мы маем сувязі з парламентарыямі розных краінаў, і Каардынацыйная рада прызнана як парламент на эміграцыі ў сенатам Польшы. Дарэчы, сёння была сустрэча ў сенаце з Алесем Беляцкім, у якой я таксама удзельнічаў на пасяджэнні міжнароднай камісіі. Там уздымаліся пытанні, звязаныя з трансгранічнымі рэпрэсіямі дачынення беларусаў. І, канешне ж, зразумела, што беларускі бізнес – гэта вельмі важная частка беларускага грамадства. І ў гэтай сувязі мы плануем рабіць сустрэчы, праводзіць сустрэчы з польскімі дэпутатамі і прапаноўваць ім змены ў законапраекты, звязаныя з легалізацыяй і ў паляпшэнні умоваў для вядзення беларускага бізнесу. Мы не падтрымліваем ідэю фінансавання беларускага бізнеса праз некаторыя грантавыя праграмы. Мы лічым, што бізнес павінен сам гэта рабіць, але як палітыкі мы павінны дамагацца ў мясцовых уладаў на нацыянальным узроўні паляпшэння умоваў менавіта для вядзення беларускага бізнесу, каб яму было тут прасцей легалізавацца, атрымоўваць дадатковыя даходы і думаць пра тое, як гэта потым інвеставаць у Беларусь, у будучыню незалежнай Беларусі. Яшчэ маеце 40 секунд. Я бы таксама хацеў дадаць, што падчас нашай працы ў Каардынацыйнай радзе мы ўздымалі пытанні беларусаў не толькі звязаных з паляпшэннем працы бізнеса, гэта складаная праца, я думаю, што ў наступнай кадэнцыі мы больш дэталёва да гэтага пойдзем, але вельмі важнае пытанне паляпшэння легалізацыі беларусаў на тэрыторыі Польшы. Бо я хацеў бы зазначыць, што мой апанент кажа, што нічога не змянілася. А давайте успомнім, што Беларусь з'яўляецца, на жаль, суагрэсарам у вайне супраць Украіны. І давайте паглядзім, ці атрымоўваюць візы расійскія грамадзяне ў Польшы, ці атрымоўваюць расійскія студэнты магчымасць навучацца ў Польшы, ці ёсць расійскамоўныя школы ў Польшы, гэтага няма. А беларускія ёсць. Так, не вельмі шмат, як нам бы хацелось. А ёсць яны менавіта таму, што існуе Каардынацыйная рада, што наша фракцыя працавала над гэтым кожны дзень, менавіта на том, што існуюць беларускія інстытуты. І гэта вельмі важная праца. Дзякую за гэты адказ. Як пачулі, мы спадарства ўжо ў гэтых адказах былі закіды да апанентаў. І што ж, цяпер мы пераходзім бадай да найцікавейшага блоку ўзаемных пытанняў. Удзельнікі наўпрост маюць магчымасць паразмаўляць адно з адным і задаюць пытанні 30 секунд на фармуляванне самога пытання і 1,5 хвіліны на адказ. І першым сваё пытанне скіруе спадар Андрэй Колас да спадара Юрася Зянковіча. Добрый день, спадар Юрась Леонидович. У меня будзе вельмі каротенькае пытанне. 2 гады таму назад кааліцыя Латушкі і Рух за свабоду абяцалі стварыць за 100 дзён камісію па палітвязнях і арганізаваць пастаянны збор сродкаў для дапамогі палітвязням. Вось зараз пытанне. Ці вам, як былому палітвязню, аказана такая была дапамога ад Каардынацыйнай рады, памагла ли вам Каардынацыйная рада, і ці чулі вы хоць нешта пра існаванне такой камісіі? Спадар Юрась, калі ласка. Дзякуй вялікі за пытанне. Спадар Андрэй, наколькі я разумею, вы таксама палітвязень, і вы таксама можаце адказаць на гэтае пытанне, таксама, як і я. Я менш за год знаходжуся на волі, і пэўную матэрыяльную дапамогу я сапраўды атрымаў. Праўда, гэта дапамога была па лініі Байсол. В сваю чаргу мушу сказаць, што я сам аказваю дапамогу іншым палітвязням і ўжо ахвяраваў сваіх прыватных сродкаў значна больш, чым
атрымаў іх на пачатку ад Байсола. Што датычыць камісіі, мне, на жаль, не пра ўсё, што робіць Координацыйная рада, вядома, з вядомых прычынаў, таму што не заўсёды яе дзейнасць дастаткова празрыстая, мы абодва гэта ведаем, мы абодва гэта крытыкуем, і таму мне цяжка казаць, тым больш цяжка адказваць на пытанні за дзейнасць Координацыйнай рады, у якой ні я, ні сябры нашага спісу прадстаўлены не былі. Таму я бы, можа, перадрасаваў бы гэта пытанне гаспадара Брухана. Мне здаецца, ён больш адэкватная асоба дзеля того, каб адказваць на такія пытанні. Дзякуй вялікі. Дзякуй за адказ. Дзякуй вялікі. Цяпер, уласна, спадар Юрай Зянковіч мае магчымасць задаць пытанне спадару Артёму Брухану. Спадар Артём, вы шмат гаворыце пра празрыстасць і адказнасць. Таму у мяне да вас вельмі канкрэтнае пытанне. Ці адпавядае ваш уласны спіс стандартам даверу і ці прымяняеце вы да сябе стандарты адказнасці і празрыстасці, калі нумарам 13 в вашым спісе ідзе Дмітрий Наскавец, асуджаны ў Злучаных Штатах за фінансавае махлярства? Дзякуй вялікі. Дзякуй за пытанне. Хацеў бы зазначыць, што ў нашым спісе няма Зміцера Наскаўца. Ён знаходзіцца ў спісе Андрэя Коласа, наколькі я разумею. Пытанне мае быць скіраванае так да Артёма Брухана цяпер. Прабачце, калі ласка. Ну, у Артёма Брухана будзе пытанне, час падрыхтавацца да пытання. А да спадара Брухана у меня такое пытанне. Вы вельмі шмат гаворыце пра дзейнасць Координацыйнай радзе. Назовіце, калі ласка, канкрэтныя рэчы, якія сёння могуць адчуць звычайныя беларусы, як у Беларусі, так і за мяжой, ад дзейнасці Координацыйнай рады. Па-першае, што тычыцца адчування канкрэтнай дзейнасці беларусамі, гэта магчымасць атрымоўваць гуманітарныя візы з дапамогай юрыдычнай і міжнароднай камісіі Координацыйнай рады. Можна звярнуцца туды, неаднакротна беларусы звярталіся, і з дапамогай менавіта гэтых двух камісій Координацыйнай рады атрымавалася так, што людзі не былі затрыманыя, сумелі вельмі хутка выехаць з Беларусі і знаходзяцца зараз тут на тэрыторыі Польшы ў бяспецы. Таксама гэта тычыцца таго, што беларускія грамадзяне, якія знаходзяцца тут пад міжнароднай аховай, таксама маюць магчымасць зараз атрымоўваць для сваіх родных і блізкіх гуманітарныя візы, каб яны іх маглі наведаць. Што тычыцца палітычнага ўплыву на Беларусь, я хацеў бы зазначыць менавіта ключавую рэч. Памятайце, без выбары 25-го года, так званыя, і Еўрапарламент, і Парламенцкая асамблея Рады Еўропы, і польскі сейм не прызналі гэтыя выбары ў Беларусі. Гэта значыцца, што рэжым Лукашэнкі з'яўляецца непрызнаным, нелегітымным, і палітычны крызіс, па сутнасці, у Беларусі на дадзены момант працягваецца. А гэта значыцца магчымасць выправіць сітуацыю для ўсіх беларусаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі нашай краіны. Ну і, канешне ж, пытанне адказнасці. Я ўпэўнены, што большасць беларусаў, у тым ліку вы, спадар Юрый, яны атрымалі ад рэжыма Лукашэнкі пэўныя рэчы, якія былы палітвязень. Шмат хто з беларусаў атрымалі траўмы, шмат хто з беларусаў былі падвергнуты трансгранічным рэпрэсіям. І што такое адказнасць? Гэта ў першую чаргу магчымасць маральна для людзей атрымаць разуменне, што злачынца будзе пакараны. Дзякуй за гэты адказ. І цяпер час для спадара Артёма Брухана, каб задаць пытанне спадару Андрэю Коласу. Спадар Андрэй, у мяне да вас такое пытанне. Наша фракцыя займалася пытаннем лабіявання, як я ўжо казаў, адказнасці Лукашэнкі па трох накірунках. Агрэсія супраць Украіны, злачынствы супраць чалавечнасці і злачынствы супраць украінскіх дзяцей. Скажыце, калі ласка, ці падтрымліваеце вы прыцягненне да адказнасці Лукашэнкі за агрэсію супраць Украіны, за міжнародныя злачынствы супраць украінскіх дзяцей і за злачынствы супраць чалавечнасці? Дзякуй за пытанне, спадар Артём. Канешне, я падтрымліваю прыцягненне Александра Григорьевича да адказнасці. Калі будзе вынесена такое пытанне на галасаванне, і калі я стану депутатам, я думаю, што і я, і весь мой спіс, усе людзі, якія пройдуць з яго, будуць за гэта галасаваць. Я сам напалову украінец, этнічны, праўда ж, я ніколі не жыў на Украіне, там пахаваныя мае дзядуля з бабуляй у Донецку, таму для мяне тэма Украіны таксама блізка. Я падтрымліваю і полк Каліноўскага, хлопцаў, якія там воююць зараз. Я буду заўсёды галасаваць за тыя законапраекты, якія будуць іх падтрымліваць.
Вось. І, канешне, адказнасць тым больш за дзяцей, якія былі вывезены з Украіны і якія былі разлучаны са сваімі бацькамі, канешне, гэта трагедыя, і я падтрымліваю тут вас. Дзякую вялікі за гэты адказ. І цяпер спадар Андрэй Колас задае пытанне спадару Артёму Брухану. Спадар Артём, 2 гады таму назад коаліцыя «Латушкі» і «Рух за свабоду» взяла большасць, і я пачуў такія словы: цяпер мы зробім все так, як трэба, а каму не падабаецца, няхай пачакаюць 2 гады. Ну вось і прайшлі 2 гады, і вынік такі: Мельнікава з грошамі ў Мінску, сайт КС я ўвогуле маўчу, на яго больно глядзець. І вось вы абяцалі год таму, калі абіраліся спікерам, што вы зарэгіструеце нарэшце каардынацыйную раду як юрыдычную асобу. Я гэта бачыў. Прайшоў год. Вось скажыце мне, калі ласка, калі у каардынацыйнай радзе спыніцца бардак, будзе працаваць нармальна сайт, будзе зарэгістравана юрасоба? Адказу спадар Артём. У каардынацыйнай радзе няма бардаку. Каардынацыйная рада, як бачаць нашы гледачы, ёсць канкрэтныя вынікі, звязаныя менавіта з ціскам на рэжым Лукашэнкі, з дапамогай беларусам. А калі мы хочам абмяркоўваць нейкія пытанні тэхнічнага характара, я не думаю, што гледачам Белсату гэта ўсё цікава. Што тычыцца юрыдычнай асобы, мой адказ вельмі просты. Заява пададзена, мы чакаем рашэння польскага суду. Я думаю, што наступны склад каардынацыйнай рады будзе ўжо мець сваю юрыдычную асобу. Я думаю, што праз 23 тыдні, можа праз месяц, мы атрымаем дакумент на рукі аб рэгістрацыі юрыдычнай асобы, бо гэта даволі такі бюракратычны працэс. Гэта ўсё тэхнічныя рэчы, якія ніякім чынам не звязаныя з уплывам на рэжым Лукашэнку, не звязаныя з уплывам на простых беларусаў. Мы спрабуем канцэнтравацца на галоўным, бо, напрыклад, у вашай праграме зразумела шмат добрых рэчаў, шмат папулістычных заяваў, але няма галоўнага, як выйти з палітычнага крызісу ў Беларусі, як зрабіць так, каб беларусы, якія знаходзяцца тут, не асіміляваліся і займаліся тут толькі сваімі справамі, а мелі магчымасць вернуцца ў Беларусь, жыць у сваёй краіне, каб яна была сапраўды незалежнай і дэмакратычнай. Вось гэта наша галоўная мэта, і гэтай стратэгіі мы прытрымліваемся праз міжнародны ціск, праз міжнародна-правовае даўленне, якое вы, дарэчы, падтрымліваеце гэтую працу ў гэтым накірунку. Ну і, канешне же, наша адказнасць перад тымі людзьмі, якія знаходзяцца тут. Мы працуем па гэтых накірунках. Вось мы маем стратэгію, маем інструменты, не абяцаем, а проста выконваем. Дзякую за гэты адказ. Спадар Артём, я зноў даю вам слова. Ваш час задаць пытанне спадару Юрасю Зянковічу. Я бы хацеў задаць спадару Юрасю такое наступнае пытанне. Вось у вашай праграмы вы вельмі добра кажаце пра тыя змены ў Беларусі, якія неабходныя. Я цалкам з гэтым пагаджаюся, але зусім не кажаце пра тое, як вы будзеце дапамагаць і несці адказнасць перад тымі беларусамі, якія знаходзяцца, на жаль, зараз у вымушанай эміграцыі. Ці ёсць у вас у спісе спецыялісты, ці ёсць у вас у спісе эксперты і людзі, якія будуць гатовыя забяспечыць для беларусаў тут, напрыклад, у Польшы, вырашэнне гэтых пытанняў, звязаных з легалізацыяй, пенсіямі, юрыдычныя кансультацыі, каб людзі проста былі сацыяльна забяспечаны, сацыяльна абаронены тут, у эміграцыі, у складанай сітуацыі. Дзякуй. Спадар Юрась, калі ласка. Дзякую вялікі за пытанне, спадар Брухан. Вельмі дарэчнае пытанне, і я мушу сказаць, што аснову нашага спіса складаюць сябры асацыяцыі палітвязняў Беларусі. І гэта якраз арганізацыя, якая паціху, патроху, без вялікага розгаласа, але вядзе менавіта такую працу, пра якую вы кажаце, адрасная дапамога канкрэтным палітвязням, выцягванне іх, дапамога матэрыяльная, дапамога юрыдычная, дапамога падказкамі. Мы пра гэта не шмат гаворым, але мы, паверце, мы вельмі шмат робім. І, дарэчы, асацыяцыя палітвязняў Беларусі – гэта, бадай жа, адзіная структура, я думаю, беларускай апазіцыі за мяжой, якая на сённяшні дзень працуе практычна без грантаў. Першы і апошні грант, які мы атрымалі, гэта быў зараз грант на раздачу тэлефонаў тым асобам, каго в апошняй партыі вызвалілі з Беларусі. А так, безумоўна, мы знаходзім ўласныя сродкі, знаходзім ўласныя магчымасці дзеля того, каб падтрымліваць нашых калегаў, палітвязняў, і наша сіла ў нашай салідарнасці. Таму асацыяцыя палітвязняў – гэта аснова спісу блока беларускіх палітзняволеных беларусы дзеяння, і гэта сапраўды людзі дзеяння, а не словаў. Дзякуй вялікі. Спадар Юрась, маеце яшчэ паўхвіліны?
Гэта, я разумею, паўхвіліны на пытанне ці... Маеце яшчэ вольныя паўхвіліны на адказ. Я лепш захаваю гэты паўхвіліны дзеля фінальнай прамовы. Дзякуй. Зразумела. Дзякуй вялікі. Спадар Юрась, і, уласна, апошняе пытанне ў гэтым блоку вы можаце скіраваць да спадара Андрэя Коласа. Калі ласка. Ну, я, власна, уже агучыў гэтае пытанне, гэта пра празрыстасць і адказнасць, як гэта сумяшчаецца са знаходжаннем фінансавага махляра, які асуджаны па закону Злучаных Штатах у спісе спадара Коласа. І я хочу просто удакладніць, што не трэба гаварыць пра другі шанец. Другі шанец, безумоўна, кожны чалавек мае, але ў гэтым канкрэтным выпадку мы маем справу з грамадскім даверам. І можа ці згадзіцца са мной, ці не згадзіцца, але здаецца, асоба, якая асуджана за фінансавае махлярства, гэта ўжо чалавек, які не можа карыстацца ні цяпер, ні будучыні грамадскім даверам. Дзякуй вялікі. Спадар Андрэй, калі ласка. Дякую за пытанне, спадар Юрась. Я хочу вам сказать, открыть такі сакрэт. У мяне 19 чалавек у спісе, і на ўсіх іх заведзены крымінальныя справы. І за сябе адказнасць я нясу, на мяне таксама заведзены справы аб нясплаце падаткаў, аб нясплаце пошлін і чагосьці там яшчэ. Вы лічыце мяне мошеннікам, злачынцам? Дык гэта справы, якія былі заведзены адмыслова. І таму я скажу, што на ўсіх чальцоў майго спіса заведзены справы. І калі вы хочаце задаць пытанне, чаму вось на кагосьці якая-небудзь справа заведзена, на мяне прынамсі 9 штук хіба што, альбо 10, я іх ужо не лічу, то задайце пытанне, калі ласка, мы можам зрабіць вам дэбаты з чальцом майго спіса, і вы там будзеце рабіць гэтыя дэбаты, задайце яму пытанне. Пра мае артыкулы, якія мне зараз выстаўляе ўлада, у тым ліку і пра тое, што я злачынца і махляр, я магу адказваць, што я не злачынца, не махляр, і ўсё гэта палітычна матываваныя дзеянню беларускай улады. Дзякуй. Дзякуй вялікі за гэты адказ. Спадарства, мы скончваем этап пытанняў узаемных і падыходзім да завяршэння сённяшняга перадвыбарчага выбара. Цяпер фінальнае слова удзельнікаў, і я папрашу кожнага з вас коротка падсумаваць сваю пазіцыю. Магчыма, дадаць нешта галоўнае, што для вас стала асабліва важным пасля сённяшняй размовы. Кожны будзе мець 2 хвіліны. Спадару Юрасю я дадам яшчэ дадатковых 20 секунд, заашчаджаных раней. І пачынаем у тым самым парадку, згодна з нумарамі выбарчых спісаў. Спадар Андрэй Колас, спіс нумар 1, ваш голас і вашыя 2 хвіліны. Дякую. Давайте падсумуем. Імітацыя палітычнай дзейнасці, спроба паказаць, што мы нейкім чынам уплываем на повестку, уплываем на санкцыі, уплываем на Россию, што мы змагаемся з Лукашэнкам праз YouTube. Мне падаецца, што гэта вельмі цікавая і захапляльная праца. Але ж яна вядзецца на чужыя грошы. І насамрэч, я думаю, вы зразумелі, што ні на чога мы не ўплываем і ніякага ўплыву на Россию, на санкцыі, на жаль. Мне гэта прыходзіцца казаць, мы не маем. Я хочу яшчэ сказаць, што гэта ўсё імітацыя дзейнасці. Насамрэч, каардынацыйнай радзе ўжо будзе 4-е скліканне і няма юрыдычнага лица, юрыдычнай асобы. Ці гэта не імітацыя? Скажыце, калі ласка, мне, адкажыце. Я не магу каардынацыйнай радзе пералічыць грошы, бо няма рахунку, бо няма структуры. Гэта ўсё... Добра, я працягну яшчэ. Я хачу стварыць каардынацыйную раду для людзей. Я хачу зрабіць так, каб каардынацыйны савет альбо каардынацыйная рада працавала для нас. Каб яна займалася нашымі справамі. І калі мне за 99 дзён не ўдасца гэта зрабіць, я закрыю гэты інстытут, бо гэта таксама будзе імітацыя. Я заклікаю ўсіх галасаваць на выбарах у каардынацыйную раду за спіс нумар 1, ваш голас. Дзякую за ўвагу, ваш Андрэй Колас.
Дзякую, спадар Андрэй. Цяпер 2 хвіліны 20 секунд мае спадар Юра Зянкович, спіс нумар 8, блок беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння. Калі ласка. Дякую вялікі. Я хацеў бы ў канцы сённяшняй размовы зноў падкрэсліць, што для нашага спісу, для палітвязняў беларускіх, асновай з'яўляецца вынік, давер і выбар. Я хочу сказаць простую рэч. У беларускай палітыцы няма недахопу сёння ў правільных словах. Ёсць недахоп вынікаў. Мы ўсе хочам аднаго — свабоды і нармальнай краіны. Мы сёння тут шмат вельмі чулі словаў пра вынікі, якія былі дасягнуты, пра тое, што візы выдаюцца беларусам, але, прабачце, візы выдаюцца іншымі дзяржавамі, і Координацыйная рада да гэтага мае вельмі скоснае дачыненне, таму, спадар Брухан, мне здаецца, дарэмна вы сабе прыпісваеце дасягненне ў тым, што выдаюцца візы. Пытанне ў тым, ці разумеем мы, як дасягнуць выніка. І з нашага пункту гледжання Координацыйная рада гэта павінна быць месца, дзе прымаюцца стратэгічныя рашэнні, накіраваныя на дасягненне выніка. Сёння ў Беларусі створана сістэма закладніцтва, і пакуль мы не знішчым механізм закладніцтва, нічога не зменіцца, і ніхто з нас не зможа свабодна вярнуцца ў вольную Беларусь. Таму палітыка павінна быць не пра заявы, а пра адказнасць за вынік. Калі мы гаворым пра адказнасць і пра давер, то тут мы сёння чулі слова спадара Коласа, што, оказывается, фінансавы махляр асуджаны в ЗША — гэта палітычны пераслед. Давайте все ж таки проверять наши списы, давайте проверять, кого мы ведем в громадскую дискуссию, кого мы надаем громадский довер. Вот тут у меня справа медоед. Это наш символ нашего спису. Это зверь, який не боится змагаться с самыми моцными ворогами и завсёды досягае выніку. Прычым, што самае галоўнае, ён не просто не здаецца, а ён дзейнічае разумна, нават тады, калі сітуацыя складаная. Калі вам блізкая такая пазіцыя, падтрымайце блок палітычных вязняў Беларусі, беларусы дзеяння. Галасуйце за спіс нумер 8, калі вы таксама лічыце, што палітыка павінна даваць вынік, а не толькі словы. Дзякую вялікі за ўвагу. Дзякую вялікі, спадар Юраш. І цяпер фінальную прамову мае Артём Брухан, спіс нумар 9, кааліцыя Латушкі і Руху за свабоду. Вашыя 2 хвіліны. Падсумоўваючы сёння высказванні маіх апанентаў, я хацеў бы зазначыць, што пачуў шмат папулістычных заяваў, шмат наратываў, што ўсё прапала і што нічога не працуе, вось яны прыйдуць і штосьці зробяць, а таксама пачуў заклік праз 99 дзён распусціць Координацыйную раду. Я хацеў бы зазначыць, што ўжо быў у гісторыі Беларусі адзін палітык, які распусціў Верхоўны Савет. І таму мы разумеем, што гэта выключна папулістычныя заявы, якія не маюць нічога агульнага з сапраўднай дэмакратыяй і парламентарызмам, за які мы боремся, змагаемся кожны дзень. Што тычыцца заяваў наконт візаў, я хацеў бы напомніць, што расіянам не выдаюць візы, расіянаў шмат дзе прыцісняюць, а беларусы, нягледзячы на тое, што Беларусь юрыдычна з'яўляецца суагрэсарам, дапамагаюць нашыя заходнія партнёры ў выдачы візаў, вводзяцца на рэжым Лукашэнкі санкцыі, дзякуючы якім вызваляюцца палітвязні, у тым ліку Юрась Зянковіч. І менавіта наша фракцыя выступала за тое, каб гэтыя санкцыі уводзіліся, каб яны працавалі, і шмат якія палітвязні яшчэ будуць вызвалены менавіта дзякуючы тым санкцыям, якіх мы дамагаліся, за якія нас білі, як і прадстаўнікі блоку Пракоп'ева-Егорова, якім быў Андрэй Колас, як і іншыя палітыкі. Але мы ведаем, што працуе, мы ведаем, як рабіць, каб гэта прыносіла сапраўдныя вынікі у выглядзе ў тым ліку вызвалення людзей. І мы ведаем, што трэба зрабіць, каб выйти з палітычнага крызісу ў Беларусі шляхам прагматычнай размовы. Бо Беларусь незалежная, вольная, без палітвязняў — гэта наша галоўная мэта, а не проста хадзіць і казаць, мы штосьці зробім, мы будзем тут распускаць Координацыйную раду. Так, трэба рабіць канкрэтныя рэчы, і мы гэтым займаемся уже у наступны раз ідзем на выбары ў Координацыйную раду. Таму, калі гэтая стратэгія, калі гэтыя вынікі і калі гэтае бачанне вам блізка, галасуйце за спіс нумер 9, кааліцыя Латушка і Рух за свабоду.